Толькі уявіце сабе, Владимир Караткевич садится і ад рукі перапісвае цэлы слоўнік. Не роман, не верш, слоўнік. І ўсё гэта праз адну жанчыну. Пры тым, што з адукацыяй у яе былі толькі курсы агароднікаў і пчаляроў у Варшаве. Але калі гаворка заходзіла пра беларускую мову, то і Караткевич, і Ян Кабрыль, і Ніл Гілевіч, і іншыя беларускія класікі слухалі толькі яе. Яе звалі Зоська Верас. І калі яна чытала новыя творы Караткевіча, то лёгка магла сказаць: тут русізм, тут не па-беларуску, а гэтае слово можна лёгка замяніць. І Караткевич, як і іншыя, слухаў. Больш за тое, ён нават выпраўляў у сваіх творах, напрыклад, касцёр на вогнішча, кіпрэнь на малінавы скрыпень. І пасля гэтага называў Зоську Верас вельмі красамоўна: наш батанічны бог. Таму, каб больш не памыляцца, Караткевич сеў і ад рукі перапісаў яе беларуска, польска, расійска, лацінскі батанічны слоўнік. Дарэчы, гэты слоўнік выйшаў у свет у Вільні ў 1924 годзе, і мовазнаўцы дагэтуль карыстаюцца гэтым выданнем. Але Зоська Верас захавала не толькі гэтыя беларускія словы. У 1917 годзе яна была сакратаркай першага усебеларускага народнага з'езду. Менавіта яна вяла пратакол першага пасяджэння, на якім беларусы упершыню самі спрабавалі вырашыць лёс сваей краіны. Вось вам і пра фемінізм, і пра ролю жанчыны ў гісторыі Беларусі. Ну а з вас спадабаешкі, каментары, посцікі, ўсё як мы любім. Хутка вернемся, а Зоська Верас гэта сапраўдны топ.